Псальм 108. Гатовае сэрца маё, Божа. Я буду спяваць і граць у славе маёй. Прачніся, псалтыр і арфа, я абуджу світанне. Буду славіць Цябе між народамі, Пане, буду усхваляць Цябе сярод плямёнаў. Бо за нябёсы большая міласэрнасць Твая, і за аблокі Твая вернасць. Будзь узвялічаны панад нябёсамі, Божа, панад усёй зямлёю Твая слава. Каб уратаваліся тыя, каго Ты любіш. Дапамажы сваёй правіцай і адкажы нам. Бог прамовіў у святыні сваёй: Я ўзрадуюся падзялю Сіхем і адмеру даліну Сукот. Мне належыць Гілеад, Манасес мой, Эфраім — гэта ўмацаванне маёй галавы, Юда — маё жазло. Мааб — гэта мая чаша для мыцця. На Эдом я кінуў свой абутак. Над Філістыяй буду радасна ўсклікаць. Хто прывядзе мяне да умацаванага горада? Хто прывядзе мяне аж да Эдома? Ці не Ты, Божа, нас адкінуў, і не выходзіш, Божа, з нашымі войскамі? Пашлі нам дапамогу ва ўціску, бо падтрымка чалавечая марная. З Богам мы здзейснім велічныя справы, і Ён растопча нашых прыгнятальнікаў. Псальм 90. Хто жыве пад аховаю Найвышэйшага і знаходзіцца ў цені Усемагутнага, той скажа Пану: Ты маё прыстанішча і мая цвярдыня, Божа мой, на Цябе спадзяюся. Ён сам цябе вызваліць з сеткі паляўнічага і ад слова, што нясе пагібель. Пер'ем сваім цябе ахіне, і ты схаваешся пад ягонымі крыламі. Не будзеш баяцца ні страху начнога, ні стралы, што ўдзень ляціць, ні заразы, што ходзіць у змроку, ні згубы, што знішчае апоўдні. Тысяча ўпадзе збоку ад цябе, і 10 000 праваруч цябе, але да цябе не наблізіцца. Толькі паглядзіш вачыма сваімі і ўбачыш адплату грэшнікам. Бо Пана ты ўчыніў сваім прытулкам, Найвышэйшага сваім жыллём. Няшчасце не прыйдзе да цябе, і гора не наблізіцца да твайго шатра. Бо анёлам сваім загадае наконт цябе, каб яны ахоўвалі цябе на ўсіх шляхах тваіх. На руках цябе будуць насіць, каб не спатыкнуўся ты аб камень сваёй нагою. Будзеш ступаць па ільвах і змеях і растопчаш і львеня і цмока. За тое, што ён палюбіў мяне, уратую яго, абараню яго, бо ён пазнаў маё імя. Пакліча мяне, і адкажу яму. Я буду з ім ва ўціску, вызвалю яго і праслаўлю. Даўжынёй дзён яго насычу і пакажу яму сваё збаўленне. Божа, Ты ў Найсвяцейшым Сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі, просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сябе плён Твайго адкуплення, які жывеш, валадарыш на векі вечныя.